Вітаю. Вітаю усіх. Пераправяраю яшчэ гук. Падаецца, мы на месцы. Падаецца, ўсё ў парадку. Так, падаецца, ўсё мы можам працягваць. Вітаю усіх, вітаю. Сёння працягваем далей Death Stranding другі. Усе размаўляюць. Так. Не, я трошкі адыходзіў і запускаўся, пераправяраў і гэта ўсё. Вось. Сёння працягваем далей Death Stranding. Далей працягваем па сюжэце. Сёння нешта настрой прям сюжэт лупіць. Там мы будзем рабіць толькі нейкія, можа быць, місіі для дадатковых персонажаў у сэнсе, каб адчыніць іх лакацыі, максімум прям. Нейкіх дадатковых больш заказаў, толькі адчыніць лакацыю нейкую, можа быць, нешта аднесці, калі у нас будзе бачна, што мы нешта прапусцілі. А ва астатнім ва ўсім мы проста будзем ісці далей па сюжэце. Давай сам, пачынайся. Адпачлі. Мы зараз у гарах, забраліся даволі далёка. Мы зрабілі такую нармальную дарогу скрозь вось гэты хребет. Там ледзь пролезлі. І яшчэ выратавалі аднаго чалавека, падарожніка. Ён ужо нам сустракаўся, але зараз будзем яшчэ яго... Ну, мы яшчэ раз яго выратавалі, таму што ён у папярэдні раз быў у лагеры увогуле бандытаў. Вось, мне тут зараз Фрэй яшчэ дапамагае тым, што закрываем экран. Так. У нас велізарны кавалак гор не адчынены. Я думаю, яшчэ... Ну тут нават па рэгіёнах, калі глядзець, гэта яшчэ раз, два... Ну, горы гэта нармальны такі кавалак. Раз, два, тры, чатыры... Можна сказаць, 5. Раз, два, тры, чатыры... Ну, вось гэты кавалак яшчэ пад сумневам. Ён можа быць на беразе дзе-небудзь, але такое адчуванне, што ён будзе хутчэй ўсё вось тут дзесьці скончваецца. Я зноўку працяг размовы ў нашым месцы і ў іншым месцы. Цікава, ці гэта моя фантазія, ці жарт ад Суперджайант. Пляж, смала, велізарная здохлая пачвара. Я думаю, што з пасылачкай на хто самы, на Death Stranding. Вось. Суперджайант не тое, каб ім прям усё акуратна па лору было. Яны спакойна могуць зрабіць такое. Так. Давайте-ка груз за собой пакінем. Так будем перасоўвацца, як перасоўваемся. О, нормально мы так каменчиков нарастили. При гэтым у сваім же караблі. Трэці раз кінем таго мужика. Я думаю, усе разы гэта было па сюжэце. Я думаю, мне не дадуць. Мне просто не дадуць такой магчымасці. Гэта... Я здзівіўся, чаму персонаж тут стаіць. І потым дайшло, што у мяне ў самога ўжо ёсць галаграмы. Так. Заказ. Так, доставить хіральныя ачысцителі і седатыўныя, ну як ачысцителі, тыя, хто забруджванне па тыпу прыбірае, ну па сутнасці ачысцителі, але гэта ў сэнсе лекаў, то бок гэта не нешта гэткае. І седатыўныя ва ўсходнюю лабараторыю. Добра. Зноў горы, гэта мы любім. Давайте, можа, адразу да раніцы дачакаемся. Я зайду на Магеллан. Так, не, давайте адменім. Я спецыяльна дачакаюся раніцы. Тут. Таму што ў папярэдні раз мы па гарах уначы неяк уходзім, мне гэта не вельмі падабаецца. Давайте паспім. Вітай, Женчык. О, блин, я заснул там, где ему холодно. Это помылка. Это ж помылка, правильно? Он же замерзать будет. Треба было на Магеллане. Не? Альбо гульня мне гэта выбачыла. Актываваны вугаль. Ну, суперхіральны такі. Так, вось зараз забіраем заказ. На наш грузовичок. А што на ім? Што на ім такое знаходзіцца?
Гума. Так, это гума. Контейнер гумы. Давайте тады мы готовыя і зараз гэтую гуму просто перапрацуем, пакінем тут. Можа быць, яшчэ нешта перапрацуем альбо зробім сабе. Так. Перапрацаваць. Гума. Гранаты нехай застаюцца. Стикиган нехай застаецца. Якары, лесвіцы, шмат іх. Спрэі. Гэта ўсё на месцы. Нормально. Отдаем. Вітаю, Пурбай. Вітаю, Тенчик. Я калі пропусціў каго, выбачаюся. Так, па-па-па-па-пам. Тады. Ну, нам аднаго хопіць транспартёра гэтага, правильно? Вазочак на месцы. І просто памяць потупалі. Ну, так, у мяне лесвіц хапае, у мяне якары і хапае. Калі патрэбна, я ўсё гэта магу на спіну закінуць. Тое, што ў мяне там знаходзіцца. А мой шлях будзе праз горы вось у гэтую абсерваторыю, так? Я прапаную абысці вось такім чынам. То бок мой план, ну, вось тут гару складана будзе абысці. У меня есть варыянт альбо далёка-далёка забіць і абысці вось так і падняцца вось тут. Гэта варыянт адзін. А другі варыянт, гэта вось тут выглядае плюс-мінус нормально, ну так не рэзка. Я падымуся тут, пролезу вось так і дабяруся да абсерваторыі. Мне падаецца, гэта самае тое. Так, а для гэтага мне патрэбна прыкладна ў тым напрамку. Так і патупаем. Усё па плане. Другі вазочак? Не, другі вазочак сэнса не мае, таму што, па-першае, ён будзе займаць месца. Па-другое, мне патрэбна моя мабільнасць у сэнсе таго, што мне, магчыма, прыйдзецца спускацца па гэтых самых па вяроўках, а вазочак гэтага не любіць. Вось, мне патрэбна будзе ўсё нагрузіць на спіну, а чым менш я сабой вязу, я максімум адзін вазочак сабе на спіну запіхну. У лепшым выпадку. Таму такая стратэгія. Толькі адзін вазочак. А блоки сверху собраліся. Даволі нізка. Магеллан чуйно. DHV Магеллан, ви бачите. О, бачу. Цікава, ці можна на труне па снезе серфіць? Я думаю, гэта самы зручны варыянт, просто з-за таго, што я іду на іншую тэрыторыю. Труна ўжо і не дапаможа. Так. Ці правильно я иду? О, так, мне далёка. Мне прям далёка. Это вось хребет, так. Ён будзе яшчэ... Тут мои сляды нават яшчэ засталіся. Мне яшчэ палову дарогі у тым же напрамку. А ці можна на трайке? Что такое трайка? По типу трицикл? З вазочком. Не, падаецца не. Трэба яго адчапляць і класці ў багажнік. Мне падаецца, ўжо спрабаваў нават. То бок, ну не пачапляецца. На тросе можна, так. Ну, трос і прасунутая рэч. Трос ты толькі па хіральнай сеці зможаш зарабіць сабе, то бок ужо па тэрыторыі, якую ведаеш. Тут есть грузы. Я бы их проигноровал. Я, звычайна, гэтага не раблю, але зараз я бы проигноровал. Мяне чакае яшчэ шмат доставак наперадзе. Не, ведаеце што? Я возьму.
будем брать. Не могу утрыматься. Можна будзе пакінуць на месца, якое мы адчынім. Рагулька, дык... А рагулька мне ж наперад патрэбна вось туды. Ну, яна мне яшчэ закіне, куды мне не патрэбна. Мне вось у тое вузкае месца патрэбна. Вось там, дзе хребет скончваецца, і пачынаецца яшчэ вось высокі уздым. Мне вось у гэта вузкае месца патрэбна. Інакш гэта не мае сэнса. Там лепей не будзе, там будзе горш паўсюль. Яна куды трэба, дык я ж бачу, што няма ніякіх месц яшчэ. Яны ж павінны бачыць адну, то бок ты, па сутнасці, рагульку бачыш адну, павінен бачыць наступную. Новыя крыптабіёты? А не, гэта старыя, гэта хронабіёты. Просто подмороженный некий коралл. Так, і... Так, ну, я правильно іду. Я туды, куды і жадаў. Будзе генератор яшчэ па дарозе, але ён нам нічога... Камунікацыйны робот? Што? Пачакайце-ка. Гэта нешта новае, не? Камунікацыйны робот? А, гэта груз. Зразумеў. Я такі, што? Здесь груз экстра лардж нейкі. На Mountain Blade 2 отправляется 1000. Дякую велике. І вітаю, Рведак. Кераміка яшчэ. Ну давайте пакуль браць, як звычайно, ну, по максимуму, а там разберемся. Оп. Так. Лавіна. Де лавіна? З якого боку? Не, лавина. Ух. Так. Холера. Добра. Калі тут груз быў, які яго смяло. Забяром вось гэта. Новые портеры. Зовут теперь с Морозевым. Не-не-не, я не ожидаю эту рекламу траплять. Не-не-не. Так, мы нормально идем. Якраз таки туды, куды хацелася, і яшчэ і не той, каб там нешта згубілі па дарозе. Я шчыра думаў, што гэта можа быць самы складаны кавалак маршруту, таму што нам пераваліць вось тут. Тут невялічкі хребет усё яшчэ ёсць, але ён павінен быць такі мягенькі. Можа быць, нават вось тут просто падымемся і спакойна яго перайдзем і далей забрацца. Таму што астатняе выглядае не настолькі крытычна. Еще мінус хіральная сеть. Можна не чакаць ніякіх ні будынкаў, ні чагосьці такога. Самі па сабе.
Ось, і соненька, пригожа яка. Тільки тут ветер піднявся вже. Там груз збоку застаўся. Магчыма, я праігнарую яго, ён расхрыбет не ў зручным месцы. Прыгажусь такая. Толькі што праверыла, і сапраўды нельга. Падалося, што на Reddit на відосе чел так ехаў, але ў першай частцы. У першай частцы, наколькі памятаю, таксама нельга было. Але ёсць нюанс. Выйшлі моды. Ну, калі яно выйшла на кампе, то з'явіліся моды, і модамі можна што заўгодна зрабіць. Угу. Высокая... Ну, мы на вяршыні гары, і мы будзем... Так, то мы будзем губляць прытомнасць хутчэй. Нам трэба будзе есці крыптабіотаў, каб не згубіць сабе прытомнасць. Крыптабіоты з'елі. Кайфово яка. Я прям просто медитирую. Так, у нас павінна быць літаральна за гэтым хребтом. Вось тут. Толькі ўниз спусціцца неяк асцярожна. Давайте пабудзем трошки левей. Там спакайней спуск. Падавалася, як мінімум збоку. А, вось тут можна. Спакойно. Вось она, обсерватория. На горы.
Больше криптобиотов. Не хапае мотки, якая была бы больше, якая больш запавольна рухалася под такую музычку. А там, я не памятаю, вельмі абмежаваная колькасць кадраў. Ну, то бок, каб зрабіць павольны рух, гэта патрэбна больш кадраў дадаць. І, па-мойму, у эмотак вельмі абмежаваная колькасць кадраў. Таму складана з павольнымі эмоткамі. По-мойму. Я зараз, можа, прыдумваю. Грузы, якія мы знайшлі, хутчэй за ўсё тут прама скінем, каб хто-небудзь іншы даставіў. А чё, они што, мы мужика разбудили? Ён увогуле здзівіўся, што мы тут. Я што заўважыў, што мне падаецца, больш, чым пэўную колькасць лайкаў, то бок вы не можете набрацца мільён груза і даставіць за адзін раз персонажу. Вы можете сабе атрымаць одну зорку толькі за раз. У мяне такое адчуванне. То бок, па сутнасці, вось гэты 474 лайка, я амаль, ну, я па тыпу большую частку другой зоркі зарабіў, так? Калі б я зарабіў 1000 лайкаў, то я бы ўсё роўна быў крыху, можа быць, бліжэй бы да канца двух зорак. Ну, можа, мне падаецца. Але адчуванне такое прыкольнае. Быццам бы, ну, альбо яно, чым больш ты дастаўляеш за адзін раз, тым менш ты як бы атрымліваеш у выніку прагрэса да зоркі. Такое адчуванне. Ну, типу, яно запавольваецца з кожным лайкам. Таму мае сэнс зарабіць шмат мелкіх дастаў замест адной вялікай. Ну, канешне, калі вам па дарозе і вы можете шмат прывезці, то чаму бы не, але, ну, па сутнасці, калі вы на сваіх дваіх ходзіце, вы не тое, каб шмат губляеце. То бок вы проста мелкія даставы, вось колькі можете прывезці, столькі прывозіце. Здаваць па чарзе. Я думаю, што гульня гэта ўлічвае. Яна ж запамінае наш маршрут і колькі мы ідзем. Можа быць колькасць, ну, тыпу раздзяляем даўжыню маршрута на колькасць груза, які вы даставілі. Тыпу далёка і шмат будзе больш эфектыўна. Ну, я не ведаю. Я прыдумваю зараз. О, кіслародная маска, тлёнавая маска, можна дыхаць. Так. За дастатковай батарэі маска будзе прадастаўляць вам дастаткова талёну, зніжаючы хуткасць, з якой вы губляеце прытомнасць, пакуль вы ходзіце. Ну, і дазволіць вам дыхаць нармальна ў зонах, у якіх мала тлёну увогуле. Цудоўна. А яна аўтаматычна будзе? Мне не патрэбна яе апранаць. У ідэале, каб яна проста, ну, сама па сабе працавала. I've been told this is indicative of Plategate emergence. You know, after being alone all this time, I wasn't sure I'd be able to stay the course. Till you arrived with that. Мне падаецца, мы для Хікса пракладваем браму спецыяльна на наступны кантынент. Вось што яго цікавіць. I'll do my team proud. Oh, I've shared schematics for an oxygen mask with you. I'll help you stay active in areas where the air's thin.
Personally, I'd recommend you wear one at all times when you're in my neck of the woods. Ну, я пам'ятаю, што ў першай частцы так для часткі у першай для часткі груза ўлічвалася адлегласць у падліку кошту даставы. Ну яно тут таксама прапісвае, малюе маршрут, то бок так же сама як у першай, але як быў гэты разлік для мяне не вельмі вядомы, там ён не вельмі відавочны, тым ён усё яшчэ працягваў быць невідавочным. У першай частцы ён дакладна ўлічваўся, што ну як быў плюсік шоу, тут неяк ён можа быць па-іншаму налічваецца, таму што не вельмі відавочна, за што ты атрымліваеш плюсы, ну самі лайкі. Tar current fluctuations and whatnot. Mostly in the eastern part of the continent and elevated regions. Going forward, I'll also be paying very close attention to signs of plate gate emergence. Я якраз таки The chiral cloud дослідую, has been так. gradually descending ever since I got here. Everyone was suffering from exposure, and I'm the only one who stuck around. You're the first friendly face that I've seen in a minute. Так, добра. Па сутнасці яны даследавалі плыні гэтай самай плыні смалы тут, ну і тут групоўка цэлая была, і таксама як брамы паміж кантынентамі, як яны працуюць ці з'яўляюцца. Адзінае, што пакрыху апускалася слой хіралія, ну паветра ён ўсё апускаўся, ён ўсё бліжэй да лабараторыі, ну я так разумею, атмасферы. Вось, і пакрыху ён забруджанне хіраліем тут усё ўзмацняецца. You know, at high altitudes, on mountains, like this one, for example. And if you climb above the cloud layer, you've got even less oxygen to breathe. Saps your energy even if you're not doing anything strenuous. Over time, you'll cover less distance and be at increased risk of slipping and falling. It's a good idea to wear your oxygen mask to help you stay strong and sharp. Сам топіць Хіксу цягае, то браму робіць. Но мне падаецца, вось гэтая штука з APEC увогуле, я не бачу ніякай штукі, акрамя як брамы. І вось гэта пашырэнне, яно патрэбна чамусьці патрэбна Хіксу. Я не разумею, якая сувязь паміж APEC і Хіксам, але мне падаецца прям прамая абсалютна. In any case, I hope you come visit me here again sometime. I understand it's a lot to ask folks to make the trip on a regular basis. But that's why I'm hoping I can offer you stuff. Выбрацца з берага магчыма. Keep on keeping on, man. And thanks again for all your help. This is the president, Sam. Chiral network. Вось гэтаму чалу мы не давяраем. Ён звязаны з гэтым самым, з Хіксом. Once the remaining regions have been integrated into the network, the manifestation of a new plate gate is all but guaranteed. Marshal your strength to overcome the final hurdles and make this continent whole again. We're all counting on you. Sam, Rainey's not doing so great. It might be more of a mental than a physical issue, but I'm honestly not sure. Do you remember? Нешта з Рейні адбываецца. We think she should be able to help ease Rainey's anxieties. It was Tommen's idea. We already reached out, and she said we could come visit anytime. Треба адвесці Рейні да лекара. We can use the Magellan to travel there. Once you've made it back to the ship, just head to your private room and settle in. You can use the trip to catch up on sleep. But if there's anything you need to take care of before we depart, now would be the time to do so. Вось, зараз нам, па сутнасці, вілачка невялічка, боже, то... Прыватная нейкая сувязь ён зараз уключыў. It seems Drawbridge has reason to suspect that APAC may have been involved in the production of ghost mechs. This possibility concerned me as well. So I conducted my own. Ён кажа, што ён сам расследаванне сваё зрабіў, каб разабрацца. Так, ну глядзіце, тут з-за таго, што ўзаемадзеянне за ўзаемадзеяннем, так. Спачатку спалучаецца намі прэзідэнт такі: о, цудоўна, брама хутка будзе адчынена. Ну, карацей, у нас 75%
гэтай самай гэта 75% Аўстраліі ўжо пакрыта. Ну вось гэты прэзідэнт, які па сутнасці проста з ніадкуль узяўся ў пэўны момант. І потым і ну стэлефанавалася Фрэджайл і кажа, Рэйні нешта не ў парадку, ёй неяк дрэнна сябе адчувае. Можа лепей да маці яе, ну Мазерхуд прывесці, не маці, а там Мазерхуд прывесці туды, каб ёй было лепей. Лекар яе можа дагледзець там. І пасля гэтага з намі звязваецца зноў жа той же самы прэзідэнт, які звязваўся толькі што. Ён кажа, што ну мы у вашай каманды тыпу мне вядома, што вашай каманды з'явіліся падазрэнні наконт таго, што APEC, якой ён кіруе, тыпу ён прэзідэнт гэтай APEC, мае нейкія сувязі з стварэннем гэтых прывідных мехаў ад Хіггса, то бок сувязь паміж імі ёсць нейкая пэўная. Ён кажа, што гэта вось прыватны канал, мы зараз з табой толькі адзін на адзін, сам на сам, і мне хочацца верыць, што ну тыпу, ну карацей, я сам гэта расследаваў, і вось што я знайшоў. Так, and reaffirm that Apex underlying technologies and iterations of an older. Так, ні халяр не разумею пакуль. Older Bridges framework. What I'm getting at, Sam, is that the guilty party is not APEC. Это Bridges павінны Which ў is to гэтым. say, the UCA may also have some involvement with Ghost Mech. Это па тыпу ён абвінавачвае UCA ў стварэнні мехаў, а не APEC. Але я не разумею, што іх там адбываецца і хто ў іх там галоўны-то атрымліваецца. Таму што UCA, па сутнасці, быў Дай Хардман, так. Ён прыйшоў, стаў першым прэзідэнтам UCA, але недоўга там пракіраваў, усё замяніла, па сутнасці, APEC. І вось гэты там лічбавая дэмакратыя нейкая, там замянілі сваю сістэму. Вось, вельмі, дзіўна. І ён кажа, што тэхналогіі мехаў стварэння гэта тэхналогіі, якія старыя распрацоўкі UCA, а не APEC. То бок UCA неяк звязана з гэтым. This would perhaps explain why firearms and other weapons have become commonplace on the Australian continent. The UCA's precursor, the United States of America, had a prominent gun culture. Though Americans first took up arms to liberate themselves from British colonial rule, they retained the right to bear arms so that they might defend themselves against future government tyranny. APAC has no such designs, of course, but Higgs has used factories to obtain weapons in an attempt to subjugate the continent through violent action. And so, the people of Australia have, in response, been forced to take up arms in self-defense. A distinctly American philosophy, and one which would appear to have spread to this continent. The more we seek to unite the people with metaphorical ropes, the more essential sticks seem to become. This particular situation is one that I feared might come to pass, which is precisely why I determined that it must not be the UCA, but a civilian organization which takes the lead in expanding chiral infrastructure. But if the UCA is indeed somehow implicated in these events, it may dramatically alter the calculus. I realize it must be vexing not knowing what to believe, Sam. Should I learn more, I'll contact you at once. Мы и тебе, мужик, не доверяем, и что бы ты ни рассказывал, мы не доверяем. И Чарли мы не доверяем. И он такий, калі ласка, нікому не кажы, мы не можем нікому давяраць. Вось гэтая херня, там мне не падабаецца. Мне не падабаецца гэтым Фрэджайл, таму што яна такая, о, нешта і тут не так, і нешта падазронае. Не, як бы, ну, падазронае это падазронае, але, ведаеце, такая вось гэта параноя, яна заразная. І, тыпу, няма нікому давяраць, і ў выніку атрымліваецца херня нейкая. Так. Давайте возьмем заказ, як я сказаў. Мы будем выконваць не асноўны заказ. Ну, як мы сёння ідзем па сюжэце. О, блин, гэта туды ажно. Дастаўку ў 2 месцы.
Карацей, доставы дзве. Давайте па гарах паходзім. Гэта хоць і не вельмі зручна, але гэта адчыніць нам, я так разумею... Блін, а вось гэту лакацыю мы неяк адчынім ці не такім чынам? Хацелася б. Карацей, трэба спусціцца ў фабрыку, у якой мы былі ў самым нізе, а потым зноў забрацца ў гару. Я жадаю па гарах патусіць. Толькі з Хіксам усё зразумела. Ну так, не, мы не ведаем проста, што ён робіць і як, ну, якімі метадамі ён карыстаецца дакладна. Але той момант, калі сябры больш не зразумела штука. Давайте выканаем, ладно. Рыштунак у нас усё яшчэ ў парадку. Прям так і адпраўляемся. Я адзінае, што разгружуся трохі зноў на вазочак. У меня коты тут тусять. Туды-сюды. Я сказаў, што грузы гэта я... Так, я тут пакіну на доставу. Але ж там іх і ўнізе можна было б пакінуць такім жа поспехам. Не, давайте даверым іншым. Так. Усё, што мне не патрэбна зараз, гэта ўсё адпраўляецца іншым гульцам. Каб мне толькі рыштунак застаўся зараз. На Titan Chaser адпраўляецца 1000, нават 2000. Дзякуй вялікі. Рагулік? Не, мы зараз дадатковымі штукамі займацца не будзем увогуле, ніякай там пракладвання. А хаця, ну гэта магло бы спрасіць мне потым пад'ём? Вельмі. Ну, тэоретычна так, мне мог бы пад'ём гэта... Ну, прасцей было б падымацца ў гару. Таму што вось гэтае месца ёсць. Вось тут. Інжынер гэты. Ну, я нават не ведаю. О, вітаю, Найдревенс. Я, выбач, не заўважыў, хто закінуў на Titan Chaser. Так, о, я не той бок гляджу. Рагулік, у мяне ПХК на гэта, я задзяўбуся ПХК з сабой насіць. А груз мой на спіне зараз... Гэта што? Гэта кераміка, давайте кераміку тут скінем. Перапрацаваць. Кераміка адпраўляецца туды. Мы з сабой толькі рэштунак будзем насіць. Зараз зноў на фабрыку, у самы-самы ніз гары, і потым зноў на самы-самы верх гары. Где там моя маска кислородная, тлёновая? Мне патрэбна. Яна не тут? А дзе яна тады? Альбо яна сама актывуецца праз пэўны час. А дзе яна? Я ж атрымаў яе сабе. Яе патрэбна раздрукаваць. Правильно же? Я ж правильно зразумеў. У кастрычнік варта трохі хорор прасунуць. Ну, самы час. Вось яна, усё. Я думаў, што яна нейкая такая... Типу, як просто з сабой, як капелюшек, нешта такое. Давайте апранем. Ось. Гэта павінна вырашыць трошкі праблему з стратай тлёну высока ў гарах. Ну, чаканні кастрычніка. Ну, так, я зразумеў. Так. Я не памыляюся? Так, усё. Там же, куды... Адкуль прыйшлі, туды ідзем. Тут и так холодно, мы губляем нашу трываласць. Что там? Мне ад цябе патрэбна дапамога. Так, я не... Гэта той чел з прыгодамі. А чаму маска? Ну, вось гэта. І ён падзякаваў за тое, што ён толькі зараз зразумеў, што мы выратавалі яго 2 разы.
Што мы, тыпу, той же самы чалавек. Ён знайшоў яшчэ цёплыя... Так... Не, ну гэта мы так ведалі. Каля Мазархуд ёсць... Дзіўна. В сутнасці дае нам тое, што мы так ведаем. Ну ладно. Есть и криптобиота? Не, у меня зараз все в порядку. Не только проблема. Давайте тут вверх. Прокараскаемся. Давай, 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 Сэм. Яшчэ крыху. И мы, по сутности, с горы тут просто так и пойдем по прямой. А что мне? Я ж не полечу? Я ж не полечу, ну. Потому что она там. Вось на калеры яна гэтая рампа тут. Ладно, может быть, на мотоцикле яшчэ на якім на трыцыкле нормально. Это для лянутных падказкі пра крыніцы. Ну, па крыніцу было бы добра пабудаваць дзе-небудзь тут паблізу. Файнае месца было бы. Дарэчы, можна ПХК сабе ўзяць хаця бы ну, на заплечнік. А, у мяне ён толькі адзін. Трэба асцярожней з ім. Ну, можа быць карысным. Так. І калі мне спатрэбіцца... Дзе яна? Вось. Есть хотя бы нейкие признаки? Вось у там напрамку есть. Слабые. Не, ведаеце, я ж сказал, что мы сегодня додатковым займаемся минимально. Мы робим только для адчынення новых людей, ну, по типу гэтых самых тэрыторый. И сюжет. За... Ну, з іншага боку, не той, каб далёка. Блин, ладно. Я адчыню. Я, карацей, я знайду тут месца. Крыніцу адчыню. І там уже паглядзім. Просто калі я наступны раз буду тут, а? Дзесьці ў тым напрамку, правильно? Мне падаецца, вось на гэтай скале будзе, там зверху. Ну, напрамак дакладна туды нейкі. Можна тут прям залезці неяк? Там просто ёсць роўная пляцоўка нейкая, яна вось падазрона нагадвае месца для крыніцы. Прям тут складаненько будет. Так, может быть. Я просто не ожидаю лестницу прям ставить. Хотя у меня этих лестниц, я вам скажу, там до холеры. Так, ладно, давайте лестницу поставим. Але тогда уже коли лестница, то мы можем и тут поставить прямо одразу напрямую. Она же довольно долгая, она же дотягнется туда. Так, у меня тут было... Лестница. Так, и поставим ее. Так, будет перешкоджать. Ладно, тады давайте лестницу просто покладем тут, по сутности. Я вот так зараблю. Оп. Эй, Сэм! Сэм! Не-не-не, тримайся! Божухна. Не, лестница... Фигня. Так,
Бярем яшчэ одну спробу на лесвіцу. Трошки зваліліся. Ладно, добре, що мне їх шмат. Ну ось так, будеш? Поехали. Ну тут же мамаль прямая поверхня. Сэм, что за фигня? Чему ты не желаешь там трыматься? Там по сутности, блин, ровная поверхня. Давай, яшчэ раз. Пакуль не атрымаецца. Во, вось зараз атрымалася. Что за лажа? Мы вяроўку спусцім адтуль. Вось з гэтага месца. Мне падаецца, ў нейкую лухту лезу, насамрэч, і нічога тут не будзе. Так, давайте вяроўку спусцім. Просто каб была. Дарэчы, вяровачкі у мяне таксама ж ёсць, правильно? А могу пакінуць пастку? Ды не, ну навошта? Так, і вось яна вяровачка. Вось так станем і просто кінем. Кудысьці... А, ён зараз не назад адкідывае, так? Ён перад адкідывае, калі ты стаіш на паверхні. Ну ты кідаеш увогуле. Не, я не зразумеў гэтай логікі. Вось зараз яна кудысьці ўніз туды уляцела. Усё, падыдзе. Нормально. Тут бы знайсці нейк магчымасць прабрацца. Так. Куды нам показывае наш? Так. Усё яшчэ далёка. Оу. Ёсць у мяне падазрэнне, што яно будзе ўвогуле не тут нават і не блізка, а ўвогуле з іншага боку. Вось тут, напрыклад, дзе-небудзь. Ну, я не веду, давайте на гору тады уже... Калі мы уже тут, давайте на гору залезем. Не, ладно, не полезем. Полезем. Я обойду. Просто крыніца ўжо блізка, як бы, і шкада яе просто так пакінуць. Можна было бы рагульку утыкнуць. Ну, тут ад яе ніякага сэнсу няма. У гэтым праблема. Я насамрэч падумаў, што тут будзе месца, вось там, вось гэтай камяні, яны зверху створаць платформу. Насамрэч не. Ні халеры. Не будзе ніякай платформы. Вось так я... Не, ведаеце, нахрен, не, потым. Потым. Я так заліпну. Death Stranding ён такі, я такі, о, я толькі па сюжэце пайду, а зараз такі, дадатковую місію. Ага, а вось тут яшчэ і крыніцу цёплую адчыніць. Пачалося. Не, давайте ўніз. Нам вось туды на ўзбярэжжа патрэбна, вось там. І нам патрэбна да фабрыкі зброі ісці. Это дадатковы квест, каб адчыніць лакацыю нават новую. А потом мы можем отправиться на Магеллане уже до Мазерхута и глядеть сюжет. Набирается маска. А маска сама не сдымается, правильно? Мне потрібно ее снять.
Хто там воював у горах? Сем. Хто ж ще? Это ПХК? Так, это ПХК. Альбо як яны? Personal Construction, нешта... Штосьці там, штосьці. Персональныя, будаўнічыя. Я не упэўнены. Я не упэўнены, як ну, расшифроўваць, уже не памятаю. Можна было б падабраць сабе. Додаткова. Персональная лего, вось. О, до речі, пачатачкі пачынаюць працаваць, я ж сабе новыя набыў там. Электрамагнітныя, якія дазваляюць лепей чапляцца і груз падбіраць з дыстанцыі. Я думаю, маску можна здымаць, мы уже дастаткова нізка. Так. А можна хутка неяк зняць, не? Такая магчымасць ёсць? Падаецца, няма. То бок, ну, яна ў любым выпадку. Ёй прыйдзецца... Ну так. Добра. Тады мы... Идем у наш груз и здымаем просто маску руками. Что дзіўна, я думаў бы, логічна было бы, каб яна хоць і пастаўлена ў мяне, але здымалася аўтаматычна. Альбо... Не, давайте протрымаемся, паглядзім. Пусцімся ў самы низ, вось з холоднай тэрыторыі, паглядзім, як яна сябе павядзе. Там дакладна было слово хіральны. А, ну ён можа быць тады так. Персональны хіральны конструктор. Можа быць. Ну, можна заўсёды залезці ў мясцовую гэтую, ну, базу даных. Там распавядзецца ўсё. О, дарэчы, браму бачна адсюль. Бачыце? Браму, праз якую мы сюды прыйшлі. Мне еще было желание до яе сходить просто так. Пересунуться по ёй не по сюжете, а просто по своему желанию. О, дрется. Одинотка. Так, а коли я сюды пойду... А нормально атрымліваецца. Там невялічкі пагорак. Вось, так, нічога дрэннага. Можа быць, нават хуценька на тросе з'едзем. Было б добра батарейку. А, батарейка ж разраджаецца гэтым самым. Нашай маскай. Лена, мне так цікава паглядзець было бы, ці маска здымецца аўтаматычна, ці не. Ну-ка. Няма ніводнай кропкі, куды падключыцца гэтым зіплайнам. Давайте маску здымаць, бо яна сама зараз выключыцца. А нам электрычнасць яшчэ спатрэбіцца. Так, дзе яна? Ніжэй, так. Вось ты маска. Нормально. У контейнеры побудзе. Будзе просто холодно. Без маски. Хлорабіоты яшчэ з'едзім. Оп.
І ось там прям по прямой, ось бачите, здоровенний ангар, це наша фабрика, на яку ми йдемо. Там брама? Де? Ну, браму я вже Так, так, так. Ось там бачно. За лічені. Хімікати. Генератор. Здесь а штосьці маё, правильно? Я ж тут ставіў. Як мінімум добра будзе ось под гэты грыбочак подлезці. По дарозе. А свайго будынку я тут не бачу нешта. Але можа ён там яшчэ ніжэй, далей. God damn, it's cold. Так, адрамантаваліся кантэйнеры. Хімікаты з сабой па дарозе забяром. Оп. Нормально дайшлі. Тое, што на нас мы зайдзем на фабрыку, разберемся з фабрыкай. Тое, што ў нас з сабой ёсць зараз, мы закінем у гэты самы, ну, потым, калі будзем вяртацца, закінем у раздатачны цэнтр, які тут літаральна паблізу, вось ён, бачна. Оп. Можа быць, перад тым, як штурмаваць гэтую фабрыку, мы зробім невялічкі перапынак яшчэ. На 5 хвілінак і потым працягнем. Я бачу там свае будынкі, так? У мяне ж там вежа засталася. Это яна. У мяне ёсць яшчэ ПХК, я магу паставіць там паштовую скрыню. Крыніцу пабудуем? Не, тут же, ну, тут, я думаю, не будзе паблізу крыніцы, не? Ну, яно нават нідзе і блізка не... Няма нават паблізу. Нідзе. Для бандытаў. Ну так, гэта пастка для бандытаў будзе. Неблагая ідэя. На жаль, крыніцы можна ставіць толькі там, дзе скажуць. А мы да іх падкрадземся з драбінамі і ляснем гэтымі драбінамі па ім. Так, было бы добра мець генератор, так? Ну ўсё, тут поўны комплект. Тут і генератор вам. Паштовай скрыні не хапае для поўнага шчасця. Давайте до генератора. Я тут літаральна зараз паштовую скрыню пастаўлю першым ПХК. Так, паштовая скрыня. Вось сюды.
Так, мы з гэтай штукай мы перапрацуем не хіміката сэнс нам перапрацоўваць. Давайте даверым груз. А не, блин, даверыць груз. Не, просто складзем усё. Просто людзі малаверагодна адсюль забяруць наши грузы, калі мы тут пакінем іх. Я жадаю пакінуць тут рыштунак, які не спатрэбіцца мне на базе, напрыклад, якар, ПКК. Вось гэта ўсё насамрэч спрэі, лесіцу адну пакінем. Стекіган няхай застаецца, гранаты няхай застаюцца. Усё. А, не, ўсё патрэбна было, варта было бы... я думаю, ўсё тут баявое якраз. Ну, мы тады з сабой забяром. Блин, не тое. Не, Сэм, ты не тое разумееш. Я не ў тэрмінал туды зажадаю, я жадаю адчапіць. Так. Гэта ёсць. Я, можа быць, вазочак яшчэ складу сюды. Бо ён шмат месца займае ззаду. Я жадаю быць максімальна незаўважным. А то ў мяне зброі немае аніякай амаль. Я зброю літаральна, калі там будзе бойка, то я зброю літаральна там і здабуду. Каб вы разумелі. Так, яшчык. Ну всё. Потом заберем. Зарадка. Полностью зарадились. Вежа. Пасля гэтага возьмем адпачынак. Возьмем 5 хвіліначак перапынку. Я запушу рекламку, каб ад нас адчапілася это самое твічоўская это самое халера. Чакайце-ка, ворагаў няма? Да ну ладно. Да ну ладно, там няма ворагаў. Дадатковы квест яшчэ туды. Не веру. Просто не веру. Давайте адпачываць. Пачакаем 5 хвіліначак перапынку. Пасля гэтага пойдзем правераць, што там на базе. Толькі знайсці трэба для Сэма месца, дзе ён будзе спаць канкрэтна. Няўжо я так дрэнна паставіў яго, а? Ну реально, я не могу адпачыць тут. Ну ладно. Просто посядзім пад ім. Добренька. Зараз вярнуся.
Так, працягваем. Сэм, давай. Я спадзяюсь, ты не вельмі моцна замерз. Ён візуальна паказвае, што ён замярзае, але мне падаецца, гэтае сховішча нас поўнасцю абараняе холадам. Так, нічога не змянілася, мы не замерзлі мацней. Добренька. Я ўпэўнены, будзе бойка. А там засталася зброя яшчэ з папярэдняга разу. Таму я спадзяюся, ўсё ў парадку. Што гэта у нас? Сплавы. Давайте спачатку квест, а потым будем разбираться. Может быть, что додатковое заберем. Я ўжо ўвесь квест у тым, каб проста сюды прыйсці і сысці. Мне прям слабо верится. Ну, фабрика пашкоджана ўся. Мехаў не бачна. Калі мехі адкульсьці возьмуцца, то гэта будзе прям нечакана. Давайте заберем зброю, якая тут ляжыць. На выпадак, калі штосьці пойдзе не так. Гранатамёт. Оп. Няхай будзе. Машинган таксама. І потым груз. Усё? Нічога больш, ніякай падставы больш? Мне прям складана ў гэта верыцца. Можа, занадта хутка вярнуўся сюды, тут павінны быць ворагі. Можа быць, можа быць. Ну, типу, яны тут з'яўляюцца як лагеры бандытаў. Яны з'яўляюцца ад час ад часу. Ну, гэта тады было максімальна проста. Я нешта разлічваў прям на бойку, нейкія складанасці. Я тут цэлы арсенал забраў нават. Ладно. Пісай, дык, а я-то не супраць папісаць, але мы ж ужо вызначылі, што мне патрэбна лепей далучацца да кагосьці, каб папісаць разам. Як кажуць, гэта самае, ну, камандная праца, вось. Зайдем на центры раздатачныя, так, і там скінем наш груз. І потым пойдзем у горы назад. А потым на Магеллан і тэлепартацыя да Мазерхуд. Пізбілдинг. Так, так. Як яшчэ па-іншаму павінны выглядаць тімбілдингі, правильно? Разам сабраліся, пасікалі. Як дарослыя людзі. Боже, над чым я размаўляю? Я быў каля вялікай хаткі крыптабіёту. Пачакайце-ка, мне падавалася, крыптабіёты... На крыптабіётаў трэба пісаць? Я ж у паперадні раз пытаў. Мне ж на грыбочкі... Я не разумею. Мне на грыбочкі патрэбна пісаць альбо на крыптабіётаў? Куды пісаць? Скажыце напрамак, і я буду пісаць. Так, занадта шмат груза. Размеркаванне. Бяром... Вось гэта ўсю зброю, розныя металы.
Гэта ўсё. А чаму разгрузіць? А, я не забраў самага важнага. Так, давайте-ка. Я ў папярэдні раз пытаў. Я прям пытаў, я спрабаваў разабрацца, я не разумеў. Так, разгрузіць. Я могу гэта зараз разгружаць прямо свой вазочак? Так, могу вазочак разгружаць. Цудоўна. Вазочак. Ты ідзеш за мною, так? Всё цудоўна? Усё, што цяжкае. У першую чаргу кулямёт вось гэты, грузы. Потым зброю, якую я магу выкласці. Ёсць. Ну, праецца збольшага нармальна. Астатні рыштунак, і ён не так шмат важыць. Звяжем груз, каб ён не разваліўся, калі што. Ну і ўсё, нормально. Гранатны пісталет наш амаль разваліўся. Шкада. У мяне ёсць успамін, магчыма, памылковы з першай часткі, што якраз сумеснае пісанне ў адным месцы будуе домікі для хаткі крыптабіотаў. Гэта праўда, наколькі памятаю, але не ўпэўнены, што гэта так працуе ў другой частцы. Ну, давайте спрабаваць. Знойдзем здаравенную вежу крыптабіотаў і папісаем на яе. А для чаго мы гэта робім? Каб, типу, просто у першай частцы, по-моему, можна было ісці і просто сустрэць грыбы, не? Раней. Ці неправда? Толькі спачатку сабяры крыптабіотаў, а потым пісай. Разумна, разумна, я нешта не падумаў. Для навукі, зразумеў усё. Тады у мяне ёсць матывацыя. Грыбы потым разрастаюцца ў базы крыптабіотаў. Зразумеў. Таму пісаем на крыптабіотаў. Лагічна. Так. Па сутнасці, я сюды прыйшоў проста аддаць груз, які ў мяне ёсць, каб не насіць яго з сабою, і няхай хтосьці яшчэ даставіць яго. О, у мяне нават груз быў сюды, цудоўна. Этот отправляецца сюды, а даверым яшчэ рэшту. Усё пачалося з таго, што я аднойчы сказала, што мне далі лайк за залаты грыб, але я не гадавала ніякіх грыбоў, а проста адзін раз папісала на велізарную вежу крыптабіотаў. Добра. Я вось кантэкст тады забыўся, і калі мы спрабавалі вызначыць, куды мне пісаць, у якім напрамку, мы ніяк не маглі зразумець, што нам рабіць, там ж цябе ў чаце не было.
Так, гранатомет. Wanna try it out? I'm increasing the materials allocation for you. Now display your current order grade. This grenade launcher is lighter than the old model. It should be easier to walk around with in the field. А, потом наш гриб сеў Магеллан, вось яшчэ. Мы у адным месцы папісалі, і потым зверху Магеллан просто прызямліўся. On something I hope will make your life at least a little bit more pleasant. Promise you won't be a stranger. Вітаю, Патейто. Так, у нас вельмі важнае абмеркаванне. Так, давяраем груз, які сюды не ідзе. Вось гэта і вось гэта. Адпраўляецца ад нас. Няхай хтосьці іншы гэтым займаецца. Мы апрацуем тое, што ў нас ужо амаль развалілася. У нас ПКК гэты на 56% пашкоджаны. Спрэй адзін даволі моцна пашкоджаны. Якары яшчэ нармальна, болаган яшчэ. Можна жыць. Ладно. Гранаты яшчэ жывуць. Пісталет амаль разваліўся. Або так можна жыць. Піца. Таксама можна жыць, ладно. Экзошкелет 69% ўжо пашкоджаны. Давайте перабудуем наш экзошкелет. Усю гэтую зброю таксама мы адправім хімікаты і вось гэта ўсё перапрацаваць. Так. Замест гэтага друкуем сабе вось экзошкелет Боккі. Ён. Пару ПГК. 2 штукі. Ну і падаецца ўсё. Маска на месцы, ўсё астатняе ў парадку. Паехалі. Так, вось гэта экзошкелет апрануць. А, гэта мой заплечнік. Усё. Можна ў вазочак частку згрузіць. Таго, што мы на спіне носім. Маска нам спатрэбіцца хутка, спрэй няхай будзе з намі, якар і лесвец можа пару зрабіць. Не, ладно. Болаган і стікіган можна туды закінуць. І адзін ПХК. Вось у вазочак пайшлі. Гранаты няхай застаюцца. Ну і ўсё, і астатні нармальна. Может быть... давайте, может, якіх пару гранат. Давайте з заплечніка яшчэ пару гранат просто разбяром. Бо там мне такія гранаты некаторыя, якія вельмі вузкім моманце можна выкарыстаць. Типу стелс-гранаты. Ну, стелс-гранату я, может быть, пакінуў бы, дарэчы. Стелс, стан... нет, тут, в принципе, нормальные такие. Ну, и стелс я бы покинул. Стан граната, яна супраць біці не працуе, давайте яе адправім на перапрацоўку. Крывавая граната можа спатрэбіцца. Ну, і адна стан застаецца. Ну так, тады я і пакідаем як ёсць. Можа, урына гранат тут самая неабходная, а тут няма урына гранат, яны былі ў першай частцы. Я, дарэчы, нават забыўся пра іх існаванне, шчыра. Такая важная частка геймплею. Просто яны, карацей, перайшлі на сінтэтычнае... Яны ў першай частцы, гэта ўсё было ад Сэма, і таму што Сэм меў там яго кроў канкрэтна ўзаемадзейнічала з BT. Але зараз яны знайшлі элементы, якія па сутнасці стварае гэты эфект. Яны перайшлі на, скажем, на сінтэтычны выраб гэтага. І таму тут, па сутнасці, застались толькі крывавыя гранаты, які не выкарыстоўваюць кроў Сэма. Яны выкарыстоўваюць выключна гэты самы, ну, яго альбо што-небудзь ад Сэма, так? Вось, яны ўсё сінтэтыка зараз. Так, давайте яшчэ зробім драбіну адну. Мне і так 2. Не, навошта? Пайшлі. А бумеранг? Ну, бумеранг выкарыстоўвае кроў, так. Але гэта... Ну, я не ўрыну ж ён выкарыстоўваю, правильно?
Ось. Давайте далей назад у горы вяртаемся. Нам патрэбна вось туды. Давайте трошки... А, не туды. Пачакайце-ка. Нам левей патрэбна. А туды левей нам карысней прабрацца... А, ну, па сутнасці мы можам вось па гэтаму схілу падняцца поўнасцю вось сюды да Магеллана і потым перайсці вось сюды. Мне падаецца, гэта самае комфортны варыянт самы будзе. Адзінае, не ўпэўнены, як мы вось па гэтаму схілу будзем падымацца. Вось тут. Это же жорстка занадта, не? Я, можа быць, лесвіцу вось тут пастаўлю і прабяруся вось так. Вось у гэта месца. Тады мы на Магеллан накіруемся вось туды. А там разбяромся. Шчыра кажучы, я выкарыстоўваў кроў з пакета крыві. Так. Так што, ў прынцыпе, можа быць, гэта і сінтэтыка ўсё роўна. Я докладно правильно иду? Мне подается, я... Ну, не самый удалый ну, подыход, але нормально, подойдем. Разбираться. Может, варто было бы правее пойти. Крыптабіоту шукаем? Ну, не прям шукаем, а хутчэй дзе пабачым, там пабачым. Гэта на што? Спрэі. Коты там робяць хімікаты. Ну ладно. Так. Божух, ну я просто я гляджу такі туды вось там у мяне дастава. Вось туды. Падаецца, як увогуле рэч, ну, месца, да якога не дабрацца нормально. Так, калі я правильно разумею, то мне вось тут. Так, мне вось у гэты напрамак. Я вам скажу, у гарах нехта нешта чамусьці у гарах ніхто не пісае. Мы вось колькі хадзілі, мы не бачылі, ну, крыптабіотаў бачылі толькі каля баз. Я прапаную нават музычку трошки ўключыць, таму што нам прыйдзецца тут нерацыянальна пірка адваліцца. Ну, гэта холодно ўсё ж таки. Шо вы ўжо пачалося?
Так, coverage. мы у сети зноў. Давайте музычку включим какую-нибудь. В идеале нечто спокойненькое. Давайте я просто включу, як ёсць. Там буду переключаться. Что гэта? А, гэта шлях. Я думаю, чаму тут лайки можно ставить? Просто мимо проходим. Так, я правильно шуду? Так, протягиваем. На снезе просто слядоў гэтых блакітных не бачна ўвогуле. А, ну і вось. Выніку сюды наверх. Тут мы перайдзем, дзе ў папярэдні раз пераходзілі. Каля гэтай рампы дзіўнай. І потым перабяромся сюды. Ідзем. Толькі снежна, не бачна ні халеры. Яшчэ блакітны гэта інтэрфейс, які на белым фоне ўвогуле абсолютно губляецца. Я толькі зараз заўважыў, у рэжыме бінокля можна хутка пераключаць песню на наступную. О, гэта вось такое мы любім. У моры ідзем. Ды не, спачатку трэба паспрабаваць праз верх прайсці, а потым у моры. Дарэчы, наконт моры і кніг. Выйшла ж Дюна на беларускай кніга. Вось я ўжо забраў сваю копію. Вось. Калі знайду час, то буду яе чытаць. А выглядае кніга вельмі прыгожа. Прям файненькая. Тэрміналогіі трошки не хапала вось дзюноўскай, ну, каб можна было пра яе разважаць, а там ужо крыху адтуль падаставаў. Так. Дзесьці ў тым напрамку. Сюды. В прынцыпе, без розніцы, мы куды б не ішлі тут. Плюс-мінус прыйдзем. Даеш варажбу па дзюне? Типа як у багемы гэты самыя варажбам па змярканню, так? Старонка, там гэты самы радок, і я пачынаю зачытваць просто адтуль.
Lord of the Rings адносна новы сабе не набываў, ці гэта не твая капуфці? Не, гэта самае, мне вельмі падабаецца кніга. Мне просто падаецца, я перачытваў яе, ну, карацей, калі малы быў, мне вельмі падабаўся ўладар прасцёнкаў. Мне вельмі падабаліся фільмы. Фільмы, дарэчы, менш спадабаліся, чым кніга. Хаця шмат хто кажа, што па тыпу, ну, прям кіно, чаму ранейшае. Ось, ну, яно як бы файна перадае кнігу, але для мяне це нешта не тое. І з часам мне, я не ведаю, я спакойна стаўлюся да ўладара персцёнкаў. Я ўсё яшчэ яго паважаю, мне ўсё яшчэ падабаецца, але я не толькі прям там супер-пупер фанат які. Вось, кнігу я не набываў, таму што я ведаю, што ўладара персцёнкаў я перачытваць на беларускай не буду. Вось. І я не заматываваны яе перачытваць. Я на любой мове не заматываваны ўладара персцёнкаў перачытваць. Я Гаррі Поттера хутчэй перачытаю, чым ўладара персцёнкаў. І пры гэтым, ну, як каб вы разумелі, мне падабаецца ўладар персцёнкаў, нічога такого. Просто я ведаю сюжэт, і мне падаецца, я ўжо поўнасцю ўсё ну, як бы так ужо некаторыя дэталі забыліся, якія ў фільме ўвогуле былі выкінуты нахрен. Вось, Том Бомбадзіла, вось гэта ўсё. Вось, я гэта ўсё памятаю па курганах, як яны носіліся там, ну, вось гэты момант такі поўнасцю выкінуты. Як памятаю, але ў той жа момант у мяне няма такой нейкай прям супер пяшчоты да ўладара персцёнкаў. Мне проста вельмі падабаецца кніга і ўсё. Ось, а перачытваць яе неякай жадання вялікага няма. Дзён на беларускай я б перачытаў. Наш чалавек, у мяне таксама з фільмамі. Дарэчы, наконт ўладара персцёнкаў і хобіта. Мне, дарэчы, хобіт у дзяцінстве зайшоў значна лепей. Я разумею, што я пры гэтым прачытаў хобіта, па-мойму, я не памятаю, якім я парадку іх чытаў. Я прачытаў, не, падаецца, разам прачытаў. Спачатку хобіта, потым ўладара персцёнкаў. Ось. Мне хобіт зайшоў лепей. Ён неяк лягчэй чытаецца. Ну, і ён, разумела, ён дзіцячы, але ён, ну, зусім новы, так. Але нават і хобіта я бы не перачытваў. Ну, вось, ну, няма ў мяне такога жадання перачытаць. Як бы не таму, што яны мне не падабаюцца, а таму, што я проста не жадаю іх перачытваць. Так, перабраліся. Хобіт больш дзіцячы. Дык я і малым і чытаў яго, чым праблема? Не, мне хобіт падабаецца больш па структуры. Я хобіта, дарэчы, перачытваў. Ўладара персцёнка, ну, хобіта там перачытаць і лухта, як бы, там, па сутнасці 100 сторонак. Вось. Просто хобіт, ён чытаецца лёгка. Ну, тыпу, ён... У мяне ёсць адчуванне такой прям прыгоды. Ну, ад хобіта. Вось. Я разумею, што ён дзіцячы, але вось, ну, не ведаю. Больш сур'ёзны стыль ўладара персцёнкаў, ён як бы клёвы, але я лепей, можа быць, якой яшчэ фэнтэзі пачытаў, якое ўжо, як бы, больш новага пакалення. Скажем так, тых фанат... Тыя кнігі, якія напісаны фанатамі ўладара персцёнкаў. Вось я, вось гэта больш маё, мне падаецца. Зараз. Раней было па-іншаму. Фанфікі? Не, ну просто любое фэнтэзі, якое мы зараз чытаем, гэта нашчадкі Толкіна. Вось і ўсё. Вітаначкі. Так што ўсё фанфікі па... Усё гэта фанфікі па Толкіну. Я б сказаў, што туды ж Гаррі Поттер ідзе таксама. Усё гэта фанфікі. У мяне была траўма ад Ніка Перумова. Ну, мне, дарэчы, Перумов тады заходзіў. Ну, мне спадабаўся хобіт, ўладар персцёнкаў і Нік Перумов. Але... ну, я скажу, што зараз бы... Не, я думаю, ён занадта падлеткавы. Ён такі для падлетка прям нарм.
А вось зараз дарослым я бы яго не перачытываў дакладна. Але это у тебя траўма не капірумова, таму што ты чытала літаральна яго фанфік па Олдеру Персонкаў. Мне падаецца, гэта найгоршыя яго кнігі. Ён літаральна там настолькі ні аб чым. Мне было вельмі складана чытаць гэта. Я просто такі, не. Нахрен. Я такое больше не читаю. Здесь тихенько планша один железный. Не, все нормально с железным. Ну, я як бы фанфики просто фанфиками, просто ну, по сутнасці-то любое фэнтэзі, яно на гэтым пабудавана. Типу, ідэя толкінаўская, яна развітая просто. У што-небудзь іншае. І гэта, ну, не дрэнна, нічога такога, з усёй павагай. Ніякага негатыву, як кажуць. Так. Без негатыву. Я думаў тут пролезть, але я нават не упэўнены. Мне падаецца, што там лухта, што тут лухта. Давайте лесвіцы. Так. Тут я залезу? Тут я уже могу лезть. І тады я пракараскаюся просто ўвесь гэты шлях. Так? В прынцыпе, гэта працуе. У нас уже сам пакрыху падстамляецца. Перумаў графаман мне таксама нібыта спадабаўся, калі я быў падлеткам, але некумоўна хутка проста перастаў падабацца. Гэта я яшчэ яго кольцо цемры не чытаў. Не чытай яго кольцо цемры. Табе яно не патрэбна. Табе яно прям не патрэбна. Калі ласка, не чытайце гэта. Яно вам нахрен не здалося. Каганова? Не, я не ведаю. Прям не ведаю. Ось. Ну, карацей так, просто Дюна у мяне як бы плюс-мінус новая, таму што зараз актуалачка. Прыхожусь такая, Давайте, я, можа, зловлю нейкі. Ось так, просто без сэма. Это ўсё трэба не забыть перакінуць. Каб вы разумелі, з PlayStation ёсць кнопка падзяліцца, але настолькі незручна ёй час ад часу карыстацца. О, і сонніка зайшло. Я так удала, вось літаральна гэтыя же камяні, яны толькі што былі. Вось. Што я хацеў сказаць? З PlayStation як бы плюс-мінус яшчэ зручна скідваць рэчы, але не настолькі зручна, як хацелася б. Напрыклад, вось гэты скриншотик мне патрэбна зайсці на телефон, зайсці на PlayStation, сказаць, што калі ласка, закінь мне ў воблака гэтыя скриншоты, потым з телефона у прыладзе PlayStation можна іх сцягнуць і потым куды-небудзь даслаць, і потым толькі я магу закінуць у Twitter. З раніцы, калі ў мяне там часу на падрыхтоўку уходзіць просто на PlayStation нешта стрыміць, я просто нахрен не паспяваю. Так, давайте гэта. Збіраем, мы зараз па вяроўцы спусцімся. Адсюль, таму што я не бачу нікага больш зручнага спосабу, шчыра. Так. І дакладна нармальна мне па энергіі. І у нас прытомнасць. Давайте-ка маску апранем. У нас дыхаць няма чым. Я забыўся пра гэта. Пакуль трындзеў, дзе маска моя? Вось яна. Апрануць. Цудоўна. Будзе паветра.
Так, размерковали. И... Где моя... Вось она. Мои якоры гэтыя. Яго можа яшчэ не хапіць. Хутчэй за ўсё яго не хопіць, я вам скажу. Тут занадта высока, так. Давайте, можа, знойдзем якія альтэрнатывы. Просто вось тут можа нават. Дзесьці знайду платформу. Вось там, напрыклад, справа. Вось так. Раз. І... А, тут, в прынцыпе, можна крыху яшчэ спусціцца самастойна. Па снезе. Вось так. Ну, вось тут давайте яшчэ адзін якар скарыстаем. А як так? Пачакайце-ка. Сонца ж зайшло. Ага! Холера. Там месяц такі гіганцкі. Я кажу, мне падаецца, слой хіралія, вось гэты, які па атмасферы знаходзіцца, ён стварае гэтыя... Блін, як жа кайфово было бы. Давайте пашлі скриншот зробім. Пофіг на ўсё, пакуль яшчэ ёсць. Security measures lifted. Disengaging weapons restrictions. Take care, Sam. Мы за скриншотиком паузем. Я сказал, что мы по сюжете будем идти. Ага. Вось он ваш сюжет. Так. Зараз. Да блин, Сэм, разгорнися просто управо, вось так. Ага. Я кажу, гэта хутчэй за ўсё, амаль на 100%, гэта хіралій стварае прызму, таму што тут, ну, немагчымае сумяшчэнне, тыпу. Давайте яшчэ адзін скриншотик уже з гэтага боку на гару. Неяк вось так. Сэм амаль губляецца на фоне гэтага ўсяго, так і задумана. Так, осторожненько, осторожненько. Таму што, ну, тое, што мы бачым, гэта дакладна не месяц наблізіўся. Кожную ноч сваё, звыш новыя, якія дзесьці павінны быць на вельмі далёкай дыстанцыі, а мы іх бачым на паўнеба, гэта не... Гэта дакладна ствараецца нейкая прызма візуальная, за якой ствараецца ўражанне, што яны блізка. Я думаю, гэта ўсё хіралію ў атмасферы неяк уплывае. Достава. Must have been quite the ordeal hauling yourself up here. I salute your dedication. You found the cargo I asked you to recover, I presume. I'll go ahead and take stock of what you've brought. Excellent work. I'd swear this cargo looks fresh from the fabricator. Your assistance has ensured that I have what I need to carry out my research. I hope I can rely on your help again. Go ahead and link me up with your Cupid. If the network's as amazing as everyone says it is, then I'll want in.
З Олдаром у свой час складана было. Спачатку нейкія бязглуздыя амаль копіі, бо адзін вялікі выдавец вырашыў, што вось яна формула, бяры ды капіюй, а да чаго і прыйшоў, прымушаў аўтараў, якія прыходзілі да яго са сваімі творамі. А потым узнік нейкі умоўны бунт, бо ўсе так гэткай творчасцю наеліся і пачалі з'яўляцца творы фактычна антытолкінаўскія, адлюстраваныя. Але што так, што наадварот, фактычна менавіта Толкін вялікі адрэзак часу проста неверагодна ўплываў на тое, што як увядала фэнтэзі. Так, ну, гэта беспрэчна, і ўсё роўна амаль усё, што выдавалася, яно было горш за Толкіна. Ну, вось. Зараз, мне падаецца, ўжо такая, ну, крызіс гэты даўно прайшоў. Ён не актуален абсалютна. Убожук на лётаючы кулямёт. Цудоўна. Мне бы бачыць, што канкрэтна зараз за апгрейд нам далі, таму што там на гэтым месцы на подпісе ляжыць код. Ну ладно, я потым читаю. Now displaying your current order grade. So this is what it's like to be on the network. The computational capabilities are far beyond what I anticipated. Amazing. Oh, and it's already yielded a useful result. Let me share this data with you. It's for a floating sentry gun. Toss it in the air and it'll hover in place, after which it'll target and engage nearby hostiles. And since it fires MP bullets, you don't have to worry about unintentionally killing people. But that's not all. I've refined the design of the cargo catapult so that you yourself can climb inside and be launched into the distance. A useful option if you want to bypass particularly rugged terrain along with... О, турелі, зразумеў. Апгрейд, які дазволіць турелям страляць мною. The chiral network can help us achieve. If you deploy them wisely, you can use sentry guns to keep your enemies occupied for a while. And while they're distracted, you can sneak into secure locations or break contact with pursuers and make your escape. They've got all kinds of strategic applications, really. But they're not capable of tracking BTs, so don't expect them to help with those. Anyway, I created the guns by using the network to combine data from the cargo you brought me with my own research results. This means they can be fabricated using existing materials. Yeah, the chiral network's pretty impressive, isn't it? Дякуємо велике за It's an схему. innovation made possible through the application of my research. The core launch mechanism hasn't changed though, so you can't steer the pods like traditional aircraft. But you can adjust your trajectory to hone in on a landing point once the parachute is opened. Traveling by air in this fashion is an efficient way to traverse uneven terrain with minimal effort. Я падаецца верыць, што мы зараз зробім. Мы сябе адправім у палёт зараз. Before you launch. It's entirely possible to fly smack bang into a wall if you're reckless, and that would hurt a lot. Yeah, some people should think twice about using catapults, but I'm pretty sure you'll be careful. Мы літаральна адсюль сябе адправім назад. You've given me a Это renewed идеальная confidence максимность in my скористаться. work here. Come visit me again. Maybe I can find a way to make your work easier too. Order completed. Well done. Так. Даверам груз, які пазнаходзілі. Тут яшчэ... Ну, яго яшчэ заказы ёсць. Мы гэта рабіць не будзем, таму што гэта не асноўны квест. Можна, конечно, ўзяць было б вось гэты, які літаральна мне па дарозе, па сутнасці. Але я бы не ведаю нават замарочвацца, не замарочвацца. Даставляць ці не даставляць? Керальны зонд. Ён літаральна на кропку, якая будзе за Магелланам. Давайте. Ладно. У заплечнік гэта ўсё пойдзе. Справляемся. Зараз себе шпульнем. Адзіная, можа быць, давера будет тут груз, які мне не патрэбна. Місія. Я ж могу такое зрабіць? У меня ёсць такі груз? Один ёсць. Ачысцитель. Гэта ўсё ў одно месца, так? Так, это ўсё одно месца. Не, нема сэнсу. Я літаральна тут зараз прылечу. Так. О, хтосьці ўжо пабудаваў турель. Мы зараз прям экспрэсам. Без будаўніцтва.
Камусь в голову пришла та же самая идея, что и мне. Праблема толькі ў тым, што мне патрэбна вось у тым напрамку. Гэта не вельмі зручна. Так, трэцяга ўзроўня нават. Я магу праз гару вось зверху прастраліць. Так, залезть у катапульту. Оп. Ага, там я ударуся. І вось так праз гару туды. Правильно? Усё. Полетели. Уи! Парашют отчиняйся, я ж натискаю. А я не на той натискаю, там не... Зразумел. Боже, куда я напужался. Я натискал, мне подавалось, там кружочек есть. Так. Ну, нам, по сутности, вось эту лабораторию тут достава была. Мне падабаецца гэта больш, чым гэтыя... Як же ж яны? Вылетела з галавы веровачкі, карацей. Я бы лепей гэтым карыстаўся. Так, давайте-ка... Гэта ўсё разгружаем сабе. Цудоўна. І перавяжем гэта яшчэ. Каб не развалілася ўсё. Я паглядзел на прыземленне без парашута. Ну, я амаль гэта зрабіў. Я шчыра, мне, можа, зрок не дазваляе ўжо нармальна. Я ж сяджу не перед кампом, я перед тэлевізорам сяджу, і, можа, мелкія нейкія штукі не пабачаць. Мне падалося ў гэты момант, што яно круг. Я ціскаў круг увесь гэты час. Істэрычна. Я такі, а чаму ён не раскладваецца-то? Можа, вышыня павінна быць ніжэй. І ў выніку мне жонка ўжо выратавала, просто націскнула квадрат. Так. Мы злева ось там обойдем. Зараз. Я толькі херарик гэта заберу. Амаль дабраліся. Вось так вось мы па сюжэце ідзем, каб вы разумелі. 2 гадзіны стрыма, мы па сюжэце яшчэ нічога не выканалі. Не, ладно, мы адкрылі вось гэтую абсерваторыю. Это па сюжэце было. І не папісалі. Дык было бы куды. З таго моманту, як мы вызначылі, што мы павінны папісаць, мы не бачылі крипто... А, вось там на ўваходзе ёсць криптобіоты. Вось зараз мы папісаем. Нормально. Чат. Вы хваляваліся, што мы дрэнна пісаем, зараз мы добра папісаем.
10 тут было. А, ну ось воно передо мною літерально. Так. Спочатку криптобіоти, потім пісаємо. Не наоборот. Да що? Сэм! Твою мать. А ну клади назад усё. Circles and token numbers I never really liked. The way they think of life as some kind of gamble and watch the city drown. Where is it that I belong? Так, поклали назад. Веровочка. Перевязываем назад. І каб не було випадків таких, ти у нас залишаєшся тут наказаний. Ну все, подається нормально. Так, поп'ємо водички ще. А наконт кризису, чомусь мені на Ютубі шмат трапляється відео, так я розумію, як працює Ютуб, але ўсё-таки наконт нового кризису. Критики кажуть про те, що новые книги не цікаві, без ідеї, тупо під копірку і гэтак далей. Да гэтага яшчэ і кризис адукацыі дадаецца, бо ў тым жа США, напрыклад, зараз усе даволі сумна з пісьменнасцю. Людзі развучыліся нармальна чытаць і ўспрымаць тэкст, нават халера тыя, хто вучыцца на філолагаў. То бок новага ўладара пярсёнку чакаць, магчыма, не варта. Таму варта звяртаць увагу просто на пісьменнікаў не ў той жа Амерыцы. Вось і ўсё. Трэба глядзіць там, дзе, ну, насамрэч, гэты задача трох цел, напрыклад, кітаец же, правильно? Я, калі не памыляюся, альбо філіппінец, нешта такое. Карацей, ну, мне праецца просто гэты цэнтр пісьменнасці перамясціўся, вось і ўсё, і адукацыі. І цікавае што-небудзь варта шукаць просто не на іншым рынку, вось і ўсё. Так, а дзе там у нас? А дзе я? А, вось. No one wants to see that. Just have to hold it in. You gonna whip it out with him just looking right at you? Yeah, like fuck you are. No, not with people around. Не з людьми навокал? А што не так? Я не разумею, чым яго праблема. Ён такія, не ждай, каб на мяне людзі глядзелі. Я не разумею, ён не жадае. База і Магеллан жа. А як людзі напісалі гэта тут тады? Хто мне патлумачыць? Ладно. Чат, я спрабую, я шчыра прям спрабую. Тут гэта было ўжо. Он ще зробить на нас. Не, може бути Магеллан? Я б поверив тое, що Магеллан, а тое, що база ўплывае, я не веру. Таму што гэты самы, я ж каля базы папісаў каля цэнтра размеркавальнага тады. У папярэдні раз, калі спрабаваў хоць штосьці зрабіць. Я просто выйшаў за тэрыторыю базы і літаральна, ну, з яе баншна. Ніякай праблемы з гэтым не было. А может там были портеры? Не ведаю. Натхнение потребно. Ну так, не кожен день пописаешь, так ты, правильно? Треба особистый стан духу. Долман глядел. До речі, він там напереді висить, правильно?
You're not the one I expected to bring this in. Glad you were able to find it. I'd like to share this with you. Стабілізатор першого узроўня. Ну, не той, каб нам прям патрэбна. Своя батарэйка. Ага. Ну, можа, варта паглядзець, але мне падаецца, ён будзе займаць нейкую абсурдную колькасць месца на Been заплечніку. reviewing materials allocations. Made it so you can withdraw more for fabrication if you like. Now displaying your current porter grade. The stabilizer is a device that can be attached to your backpack. When you lose your balance while carrying cargo in the field, it'll help you to regain control. In areas with uneven terrain where it's easy to slip, it's a very useful piece of gear. Though it's only now made its way here. You probably used one back in the UCA, so I'm guessing there's no need to sell you on it. Requires battery power though, so keep an eye on your charge level when you're running it. My way of thanking you for everything. Stay safe out there, man. Order completed. Well done. Так, ну а тут уже можна закинуть просто груз, який застався, який подобрали. І йдемо в Магеллан. Transporting this cargo is appreciated. The delivery will be assigned to another Чи port. потрібно мені нешта? Мені падаецца, не. Можна паглядзець гэта стабілізатор, як ён выглядае хаця б, колькі ён займае месца. То мне падаецца, ён прям гіганцкі будзе. Бо такая штука. Ён там, па тыпу, каб вы разумелі, ён як ракетны ранец такі ззаду будзе чапаць. Во, божухна. Тыпу, ўсё, што там ёсць. Можна просто выкінуць увесь заплечнік, і вось гэтая штука заменіць мне ўсё. Вы бачыце, колькі места займае? І гэта ён першы... Не, ну можа быць, ён першага ўзроўня і потым менш будзе, але я сумняваюся шчыра. Это ракетны ранец, літаральна, для Сэма. Кажуць, на захадзе ў прыбіраннях класічную музыку выкарыстоўваюць, ну ці ў кручаю. Ну, гэта ў маім туалеце, так, так. Кожны дзень. Береш телефон з сабою ў туалет і включаеш сабе маім класічную музыку. Так. А лётаць можна? Не, ну вось ён тыпу не лётае, ён просто стабілізуе. То бок калі так атрымаецца, што стэм падае, то гэта выправіць. Я вось думаю, што можа гэта было бы вельмі карысна ў бойцы. Вось прямо у бойцы гэты ранец можа быць крутой рэччу. Калі вас удараюць, і вы просто адразу же падымаецеся без падзення. Вось, таму што калі куды вас не адштурхнула, вы будзеце устойліва стаяць. Але гэта значыць, што набоі ўсе, яны, ну, мінус дадатковыя набоі, мінус дадатковыя батарэйкі, мінус дадатковыя гранаты, вось гэта ўсё просто, і запасы крыві. То бок гэта ўсё прыйдзецца насіць на спіне, лухта ў выніку. Ну, вельмі незручна, насамрэч. Давайте гэта ўсё можна нагружаць, і пайшлі ў Магеллан. Сэму ўжо даўно патрэбна адпачыць. А, можна было і там. А, зразумеў, тут тыпу лесвіца ёсць, і ёсць рампа для машыны, так, і можна на машыне прыехаць. Кроў, так, ну пакеты з крывёю. Усё гэта прыйдзецца насіць на спіне, а гэта насамрэч вельмі шмат месца, калі яно не размеркавана там у пакетиках гэтых. Так што сумнеўная рэч. Можа быць, калі б ён быў менш, то я бы яшчэ падумаў. Але каб атрымаць яго менш, хутчэй за ўсё прыйдзецца паляпшаць адносіны з гэтым чалом. І ўсё роўна у мяне будзе пад пытаннем, ці варта яно. Я бы, можа быць, прям перад бойкай якой бы разгрузіў бы гэта. Ну, то бок спецыяльна ў гэты момант. Але, не ведаю. Усё роўна падаецца нейкая душная хрень. Мне падаецца тое, што мне зараз гэта больш універсальна, я пад любую сітуацыю падрыхтавана. Месяц, дарэчы, перасунуўся.
там над гарою. Што цікава, калі я яго бачу, то я ж павінен ну, святло ад яго ж павінна трапляць на мяне таксама. Ну, прынцып, тыпу, я яго бачу, ён мяне бачыць. А як яно працуе? Мужик вынайшаў нешта кшталт заплечніка гіраскопа, ён не гіраскоп, ён там з ракетным ранцам літаральна, то бок ён апісаў яго, што ён будзе ну, тыпу, для баланса мне запускаць ракетныя рухавікі. Каб ураўніваць, ну, раўняць мяне на месцы. То бок там не зусім гіраскоп. Давайте адпачываць. Сам хутчэй ўсё замёрз, каб зда. Ось пальцы, бачыце? Чорная просто. Зараз калі кацана будзе ў яго таксама працягнуць будзе гэта чорныя пальцы, пакуль мы ў душ не сходзім. Good morning, Sam. The DH3 Magellan is currently docked near the Motherhood shelter. An escort arrived a little while ago to take Rainey inside. The doctor has requested to see you as well. Head on over whenever you feel ready. Рейні зараз у лекаркі, а нас таксама паспыталі падысці да яе. Давай сам парадак сябе правядзе, а то ўжо. Жудасна выглядаеш ты, жудасна. Гэта ненармальна. Калі у вас чорныя пальцы, мне падаецца, гэта ўжо вельмі дрэнна. Гэта палароідныя здымкі можна разглядаць? Мне падаецца, яны там развешаныя ў гэтым. Зараз, дарэчы, мне цікава, імі можна скарыстацца ці не? Яны развешаны над ложкам, бачыш? Мы два ўсяго зрабілі. І вось яны там. Вось два. А зараз іх нельга рабіць, таму што Рэйні ў лекаркі. Таму нельга. Sam, I think it's high time we get going. All this relaxation is no good for my sciatica. А калі чорныя пальцы, гэта хіба ўжо не ўсё? Можна з імі развітвацца? Так, это ўжо можна развітвацца. Просто тут магічны душ, хіральныя вось гэтыя восстанаўленні і магія ўвогуле. Я не ведаю, што яны робяць, каб вярнуць такія пальцы. Давайте сабе зменім, па-першае, маску бы зняць. Якары ўжо выкарыстаныя. Давайте так, нават скарыстаемся кансолью. Гэта пазбаўляемся на перапрацоўку адразу. Што-небудзь яшчэ вельмі пашкоджанае такое. Адсоткаў 70, напрыклад, што не патрэбна. Не, падаецца, яшчэ жыць можна. Ну так. Маска ўвогуле амаль не кранутая. Не праблема. Так, маску здымаем. Я ж зняў. Ну. А, вось она знялась. Там анімацыя просто яшчэ. Снег. Тут. У пустыні. Што за халера?
Нешта вельмі не ў парадку. Please give it your all. Навіть спочатку тут є термінал, і ми запитували людей сюди доставити. Ми і доставимо. То, що інших запитали. Kind of you to visit us in this weather. I won't keep you long. Checking the orders now. We assumed this delivery was lost for good, but here you are proving us wrong. Там зовсім незначно уже до 5-го узровня подим. Треба прям нормально її так привести грузи, аби це хоч на щось впливало. Stay as dry as you can. No telling how long this rain will Гэты last. дощ? Там же снег іде. Order completed. Well done. Гэты дзіўны дождж, ось гэты белы. Невядома, колькі ён яшчэ працягнецца. Добра, давайте глядзець касцанку. Close your eyes. It's okay. You can trust me. It's a healthy baby girl. She's beautiful. She certainly is. Okay, coming up on 3 minutes. Someone needs to go home. Okay. Are those waves? Yes, they are. Your womb is connected to a beach. Now, open your eyes. Rainy, the child you're carrying is not dead. It's just that time has stopped in your womb. Your daughter and her mother are in perfect health. But there's still no treatment, is there? When the balance between our world and the beach is finally restored, you will give birth. There's nothing to worry about. Come on. All in due time. So wait and have faith that you and your child will be fine. Thank you. You're welcome. What about you? Someday I'll have a son, but until then I get to see him once a month. It'll all work out. Давайте на гэтым невялічкі перапынак, пакуль не пачалося хутчэй за ўсё яшчэ нейкі працяг сюжэтны. Што адбылося для тых, хто ўвогуле не разумеюць, што мы тут робім, што зараз, што гэта за персанажы. Справа ад нас Ян лекар, проста лекар, як лічуць, і яна
займаецца тым, што яна як у яе ёсць здольнасць, у яе дзве рукі, яны па сутнасці абедзве правой рукі, так, ну коротка, вось. І яшчэ з-за таго, што яна мае сувязь, яе як бы рукі звязаныя з берагам таксама, яна можа па сутнасці пранікаць проста скрозь любы аб'ект рукамі. То бок, ну, яна ідэальны лекар для вось, ну, такога, яна можа даставаць кулі, напрыклад, яна кулю дастала з Сэма. Просто без нічога, яна просто працягнула рукі і дастала. Яна у выніку тою працэдуру, якая яна зрабіла, яна часова на кароткі момант, ну, Рэйні адчуваў сябе дрэнна, але як нам сказалі, не фізічна, а псіхічна, то бок, ну, ёй дрэнна, яна сябе дрэнна адчувае, і зараз мы разумеем з-за чаго. Яна бянтэжылася, што яе дзіцёнак, які захрас, ну, ёсць такі па тыпу нейкая штука, то, ну, як нейкая штука, апісваюць людзі тое, што жанчыны, не ў которых ёсць сіндром, калі яны на всём месяцы цяжарнасці, яны не могуць нарадзіць. У сэнсе, што дзіцёнак перастае рухацца, усё застывае, і быццам бы яны на бясконцым 7 месяцы цяжарнасці застаюцца. І гэта ўсё. Ну, тыпу, гэта захрасла абсалютна. І некаторыя жанчыны вось так і ходзяць па тыпу на 7 месяцы цяжарнасці і ніяк не могуць нарадзіць, просто гэта можа цягнуцца прям бясконца. Вось дзіцёнак быццам бы закрас у часе, ён не помер нічога, ён закрас у часе. І ў Рэйні хутчэй за ўсё клапацілася, што яе дзіцёнак прям помер. Вось, яна была гэта напужана. І тое, што мы зараз бачылі, і па сутнасці працэдуры, якую лекар робіць, што раз у пэўны час лекар дастае дзіцёнка ў бібі-под, паказвае дзіцёнка, што ён жывы, што з ім усё ў парадку, і потым вяртае яго назад, таму што дзіцёнак, калі будзе разлучаны з маці ў гэты момант, ну, яна ўжо спрабавала так, то дзіцёнак загінуў. То бок у іх ёсць таймер, яны літаральна на таймеры, каб павітацца сваім дзіцёнкам, і з дзіцёнкам усё ў парадку. Праблема ў маці. У тым, што яе ўнутры, ён як бы час спыніўся, яе, ну, проста па сутнасці месца, дзе знаходзіцца дзіцёнак, яно як бы быццам бы закрасла ў часе і звязана з берагам у гэты момант. Так, а не тлумачыцца, чаму кесарава нельга зрабіць? Яно не гэта самае, ты не можаш дастаць дзіцёнка. Ну, па-першае, гэта 7 месяц, гэта трошкі ранавата. Па-другое, яны паміраюць. То бок ім патрэбна дайсці гэты цыкл, а з-за таго, што маці не можа іх, ну, надоўга як бы дастаць, ну, з маці надоўга не дастанеш, ён проста памірае літаральна праз некалькі хвілін. Вось. І зноўку маці вінавата. Ды не, ўсё Дэстрэндінг вінаваты, а не маці. Sorry, but would it be all right if I took another look at your pod? Give me 1 second. Okay, I'll head back first. Яна жадае паглядзець на бібі-под. My examination on your pod. I got the strangest feeling. The BB in that pod was there far longer than any typical BB. I'd like to check your pod's production number. If it's an official model, it'll have one inscribed on it. I can tell you right now, there's no number written on it. No, it wouldn't be on the outside. It would be inscribed on the inner wall. Now, you can't open a pod without endangering the BB's life, but there is a way that we can peek inside. Яна жадае паглядзець нумар на бібі-подзе. Толькі нумар унутры. Што там за халера ўвогуле? Right there. Это унутры. Pod's production number is a record of when the occupant was transferred from the still mother's womb. Sort of like a BB's date of birth. Impossible. 11 years ago. On the very same day as the void out. Whose date of birth was 11 years ago? And not just that. The serial number is BB00. Oh. Which would make Lou one of the first test subjects. Лу гэта насамрэч. That would appear to be the case, yes. Лу увогуле першы бібі. If we scour the archives for any mention of Альбо адзін з першых. there's a chance we might learn more about Lou's past.
really should try and put this behind you. And digging up the past won't help. I think it's time we return to the DHV Magellan. Ну, Лу один из перших BB. Ну, я не сказал один из перших. Просто BB 28 Лу, а тут 0-0. Давайте по сюжете. Прям по сюжете далей. Не будем затрымлівацца, нічого далей рабіць не будем. Наконт не навукова, я думаю, што ёсць якое-небудзь тлумачэнне. Я просто не стаў бы гэта зараз колупацца. Гэта настолькі, мне падаецца, неважны момант. Ну, гэта зноў жа па маіх адчуваннях. Яна кажа, што яна ўжо даставала ёй кесарава. Якая розніца кесарава, не кесарава? Яна дзіцёнка можа без ніякай пагрозы для маці дастаць з маці, але гэты дзіцёнак загінае праз 3 хвіліны. Там 3-5 хвілін, не ведаю, не помню нумар. Так што кесарава тут без розніцы. Гэта не праблема са здольнасцямі гэтай жанчыны. Гэта праблема ў тым, што такі дзіцёнак па-за межамі маці загінае. Вось у гэтым праблема. Thank you. In the place where I came from, no one gave birth to babies. They just stayed inside their mothers' bellies. Well, in our world, babies are born and grow up to be adults. Or at least they're supposed to. It's only natural that Tamara wouldn't understand. After all, she was living in a realm of the dead. I wouldn't expect children to be born into such a place. But Rainey's baby will be born, right? In due time, of course. Isn't that so? I'm sorry. It's okay. Raindrops are falling on my head. And just like the guy whose feet are too big for his bed, nothing seems to fit. Those raindrops are falling on my head, they keep falling. So I just did me some talking to the sun. Oh, that was terrible. I thought it was pretty good, actually. So you'll be a mother who gives birth to her baby. Mm-hmm. And I just can't wait. Talk about terrible, Sam. I've heard dogs with better tones. А у менавіта пра здольнасці праблема. Ну, там казалася прямо, што тыпу праблема не са здольнасцямі. Вось і ўсё. Тыпу, не ў гэтым праблема. Зараз тут трошки перасеў. Broken Age атрымлівае 9500. Дзякуй вялікі.
І на цивілізацію 5 яшчэ 2500. Дякую вялікі. I'm pleased Rainey's feeling better. And now that that's settled, we're all set to continue linking up the continent. Your next main order requires you to retrieve some intriguing cargo. Што за груз? And for convenience's sake, we've decided to transport you to the mission area in the Magellan. Speaking of the Magellan, I think it's high time this old girl's weaponry got a bit of an upgrade. I've gotten in touch with a researcher based in South Fort Knott for this very purpose. I'll need your help, of course, but the details can wait until we get there. I'm sure you're eager to get underway, but the tar currents nearby have grown unstable. It's going to be a bumpy ride. As a safety precaution, I'd like everyone to assemble on the bridge before departure. Окей, Come and ладно. join us as soon as you're ready. Так, я думаю, зараз будзе кацанка. Дайце-ка мне літаральна хвілінку перапынка, і мы працягнем. Я не магу зараз камерай ўсё яшчэ карыстацца. Чаму? Я бы яшчэ фотак панарабіў. Ладно. Дайце-ка літаральна хвілінку, і зараз будзем працягваць. Так, нікому больш гэтая фраза «You'll be a mother who will give a birth to her baby» не падаецца нейкай дзіўнай, натуральнай? Яна не настолькі ненатуральная для ангельскай мовы, я скажу. Яна трошкі дзіўная, мастацкая, але не прям нешта я бы шукаў там загадку нейкую. Яна хутчэй архаічная, я бы сказаў. Трохі архаікай пахнула там у гэты момант. Оп, новы крыптабіот. Добра, пайшлі тады. Нам патрэбна... Так, падалося. На масток, у туалет, у душ, нічога гэтага не патрэбна. Давайте на масток. Just a little more work, and we'll have linked up the whole continent.
Allow me to reestablish our connection with the network. And we're off. Отправляемся. Линия кайфовая. Оп. Конечно, наше подорожье идет не совсем по плану. Just went crazy. I've lost track of my hand. It's gone. Are we caught in a surge? I don't know. There shouldn't be any other currents in our vicinity. Unidentified object approaching. Everyone brace for impact. What's wrong? The rudder's unresponsive. I think something's dragging us. The connection to my hand has been severed somehow. Right now, I'm flying blind. Norman, do you sense anything? No, it's not a BT. Well, something's still pulling us down. Much deeper, and the ship's hull won't be able to handle the pressure. Evasive action. Out of the way, Kitty! It's no good. We can't break free. Нечто ушапілося за корабель і тягне далі у глибиню. Discharge tar ballast. Rapid ascent. Now! Too risky. We have no idea where we're going to surface. We have no choice. Яны збіраюцца скінуць баланст, раптоўна паспрабавацца выбрацца на паверхню. Open blast shields. If we don't do something, it'll crush us. Что это там нахрен такое? А, вось гэтая пачвара. Воу-воу-воу. Хикс на борту. Hold it. Hardly a repatriate, but I'm immortal enough. Damn. When'd you start rolling with such a big crew, Sam? Settle. Settle. Unless you want me to blow her head off. Well. You roll back the clock and let old time fall soaked hide of yours, huh? You know I'm only here to get revenge on you and Sam. Rest of y'all really have no quarrel with, so, you know, you let me keep the two of them and y'all can fuck off. No? Oh, wanna die together? Except for the fact Sam's a repatriate, so can't really share in your sad fate. But before I pop him,
he gets to watch me kill all y'all. Ось зараз буде бойка. Ghost mech? So he's what? Mecha Higgs? Sir, disappointed. But I don't break that easy. So be it. It's gonna be that way. Y'all can all go down with the ship. It's all up to you, Sam. No time to waste. Let's head out, Sam. Sam, it looks like that thing coiled around the Magellan is some sort of giant ghost mech. You're our only hope of freeing the ship from its grasp. Gear up and get ready to head out. Треба буде бойка взяти пошвари на дзвонку. Draw it away from us. We should be able to provide fire support. We're counting on you, Sam. Так, падрыхтаваць рыштунак. Спачатку разабраць тое, што нам не патрэбна было бы добра, конечно. Давайте просто складзем тое, што нам не спатрэбіцца, а нам і вазочак не спатрэбіцца, гранаты могуць спатрэбіцца, ПКК, лесвіцы, ремонтная маска, типа, не спатрэбіцца ж. Бола, стікіган, усё гэта не спатрэбіцца. Якар таксама, абутак не. Гэта ўсё адпраўляецца ў прыватны яшчычак. Піца не, стэлс голаграната не, астатнія можа быць, вось гэтыя гранаты не. Вось гэтая стан-бомба не. Я на іх, по-моему, увогуле, гэта ж робот, правильно? Мне патрэбны не крывавыя гранаты, мне патрэбны звычайныя. Я, конечно, пакінуў, але прыдаецца лухта. Выгуляем каточка мы дакладна выгуляем. Мы ўсё будзем карыстаць, што у нас ёсць. Так, гэта вось адправілася туды. Для нас толькі крывавыя гранаты, якія не ўпэўнены, што яны мне увогуле дапамогуць. Таму што гэта, па сутнасці, робот. Гэта не BT, правильно? Але мне напісана, што супраць мехаў яны таксама працуе. Варта, можа было быць, скарыстацца, таму што яны ўсё роўна мне не патрэбны, правильно? Так, астатнія ёсць. Шкілет бокі мы пераключым, таксама ў яшчык мы пакладзем. Мы апранем баявы экзаскелет. Так. Полностью боевой переключимся. Боевой экзоскелет. Есть. Мне спотребится кулеметы. Пожадано прям моцный гранатомет. Потребится. Там есть. Это МП. РД. Что такое РД? Что такое РД? Remote Detonation. Зразумеў. Не, нам самы звычайны нават падыдзе. Не, давайте вось гэта раздрукуем. А з тых, што ёсць. Адмена. Можна адмяніць усё.
Так. Это нам не патрэбны. Пулеметы. 2 штуки возьму. Далей гранатный пистолет. Так само спатрэбіцца. І электрагранаты, калі што. О, сентриган. Вось зараз самы час для яго. Ты падыдзеш. А чаму ракетбокс нельга? Дастаткова матэрыялу, хімікатаў не хопіць. Ну так, скончваюцца ўжо ресурсы. Давайте... Супраць мехаў якая граната? МП граната была бы супраць мехаў цудоўна, але ладно ўжо. Я прям вельмі хімікаты выкарыстаю зараз. Все, што было. Так, ты отправляешься как активный шкелет. Это ўсё... У заплечник отправляется. Ну и все, и поехали. Мне одразу сентриган варто буде використати. Подшвара. Блин. Я думал, мы сверху будем змагаться. Ну ладно. Так, одразу. Давайте притримаємо каточка. Каточок усього на 3 хвилини. Я думаю... Блин, я не то зробив. А, ні, все нормально. Так. Я тільки неяк дрена його... Він працює хоч? Пулемет. Ладно. Блин, я там зараз все прореже, покуль тут збираємося. Так. Это все не потрібно нам. Пістолет. Ще одно. Розміркувати груз. І ось зараз ми можемо уже почати стріляти хоча б. Кулемет або гранатомет. Давайте в кулемет покуль. Машинган пойдем. Так. Минус 1 нога. Минус другая. То есть где-то еще штуки. Есть. Не такие-то уши скалданы, правильно? У мене значно більше дорожної зброї, чим у початку було. А-а-а. Боже, да. Какая жесть. Я могу слабые кропки побачить. А кулемет допомагає? Оп, гранаты. Не гранаты, там ракеты мелкие были у его. Оп. Где он? Куда он поделся? Есть, еще одна. Супраць сонца не вельмі зручна. Оп. Давай, давай, давай сам. Поднимайся. Я ждаю его рук, как позбавиться. И он написан как червоный. Я же не могу его зловить, правильно? Ну, давай сам беги отсюда. Это же проблема.
Не-не-не. Ау. Are you okay, Sam? Воу-воу-воу-воу. Щоб ён там не рабіў, гэта непрыемна. Перезарядка. Давай. Поспели. Да что там паусюль? Ай-яй. Ай-яй. Ай-яй-яй. Что-нибудь стреляем, короче, уже я не ведаю. Я не ведаю, ці можна його зловить, але я зараз этим займаться уже не буду. Ладно, будем добивать просто. Цудоўна. Магеллан даволі шмат пашкоджанняў атрымаў, але я ў пачатку тупіў. Я мог просто па сутнасці адкрыць агонь, і тады бы Магеллан не пастрадаў. Great job, Sam. The only reason we're still alive is because you were here to save us. Come back to the ship. You've earned yourself a rest. Давайте разберем частку. Я по сутнасці адным кулемётам карыстаўся. Я думаў, бойка будзе ў некалькі этапаў, і можа быць гэта не адзін вораг будзе там. Можем разбирать. Так. А, гэта ўсё, што не на мне. Гэта тое, што ляжыць там унутры. Цэнтрыган таксама, гранатамёт, машынган. Гранатны пісталет я пакіну як ёсць. І гранаты мне не спатрэбіліся таксама. Пакет з крывёю адпраўляецца таксама, там ён амаль нічога не дасць. Экзаскелет баявы, таксама на перапрацоўку. Хіміката было б файна прывесці ў Магеллан. Просто шмат іх, вось, па тыпу... У нас там ёсць месца адно. Адзін руднік мікра, за якога можна было бы здабыць і проста на Магеллан гэта ўсё загрузіць. Усё, гэта са сховішча можна сабе апрануць назад. Трошки на сябе апранулі. Так, бокаш экзаскелет. Давайте яго як актыўна. І зараз ўсё гэта размяркуем, і вось яно насамрэч як мала займае месца, калі яно па кішэньках расхавана. На Titan Chaser адпраўляецца яшчэ 1000. Дзякуй вялікі. Дарэчы, калі з самага пачатку было такое меркаванне, я не ведаю, я гаварыў пра яго, тое, што мы маем справу... Зараз яна скончыць. Карабель даволі моцна пашкоджаны і не можа падарожнічаць у такім стане. А асноўная мэта не змянілася, нам патрэбна ўсё яшчэ аб'ядноўваць Аўстралію
Хоч зараз і Магеллану потрібно, ну, серйозно потрібно ремонт, як бачите, там більшість. От розвалена або зі смолою вовкулі. Ну так, подключение все еще протягивается. Долман, что-нибудь? О, мне подается котка. Глядите. Я могу поглядеть ближе, не? Не, ну где-нибудь тут? Чому яна не дае мне, ну, особистым? Ну, просто вось там есть, а я бы хотел поближе поглядеть. The entire crew is working hard to get the ship in working order. So let's follow their lead and do what we have to do. Добре. So, operations at the Eastern Environmental Observatory are managed by just one man, all alone in the mountains. Must be terribly stressful. To survive in such extreme conditions, you cannot afford to let despair take root in your heart. Hope is an indispensable asset. Not to downplay the benefits of the cargo you brought, but the truth of the matter is that it won't make a difference for him that quickly. But what no doubt served to give him immediate comfort was the presence of a helpful soul. You, Sam. Porters can be bearers of light for those struggling in darkness. He'll not soon forget what you've done, nor the warmth that filled his heart when you arrived. Я зараз нагляджу на наш топ. У нас утопія, у нас у четвер буде Alien Isolation. У топі зараз The Medium. У нас атрымліваецца сплошныя хорроры. Titan Chasers вон на 5-м месцы ўжо. Неблага так. У нас літаральна гэты самы. Ну так, атрымліваецца вось Alien Isolation будзе ў чацвер, у пятніцу яшчэ невядома, але высока верагодна, што The Medium будзе. Гляджу на час. Варта было бы скончваць, але можа давайте паглядзім, што ў нас можа быць яшчэ што за місія і ў чым яе сэнс. Давайте на масток яшчэ катсцэнку паглядзім, як мінімум. So, how's everything looking? We'll be able to repair the plating and the propulsion system using chiral printed parts. Fragile's team will pick up any additional materials that are necessary. The nav console I use to read the tower currents isn't broken. I just need a little more time to restore the connection with my hand. Won't be much longer now. Carmen. He came to visit me in my room. Thank you. Oh, I see you're holding hands now, eh? Hands allow us to connect, form bonds. You think you'll ever find your missing hand? Now that's a bond I doubt will ever be broken. Looks like we're good to go. We'll see you later. Stay safe out there. Are you excited to head out? So excited. She's here. Oh, there's Fragile. Okay. Let's get going.
safe out there. Thank you. What if you run into trouble on the way? We'll be fine. Remember, you're talking to the former head of Fragile Express. You two be all right? We all have dooms. No need to worry about us. And we're tougher than you, too. Right. So watch yourself out there. Take care of each other. Sam, although everyone's hard at work repairing the DHV Magellan, it will unfortunately be some time before we can travel again. Nevertheless, putting our plans on hold is out of the question. We must continue to press on. Extending the chiral network remains our priority. Your next objective is to link up South Fort Knot. Though you'll need to get another site online before that will be possible. And unlike before, the DHV Magellan will be unable to advance to your position after you've expanded coverage. And during this period, you'll need to operate without our support. Fragile, Rainy, and Tomorrow are gone procuring materials for repairs. And Tarman has his hands full tending to the ship. He'd also like to improve the ship's arsenal as a precautionary measure. And bringing South Fort Knot into the chiral network will be necessary to do that. I say this to reassure you that the whole team is committed to getting the ship back up and running, and that we mean to join you as soon as we can. It's just gonna take us a little while, that's all. For now, head to the Phantom Smith shelter and put him on the grid. The associated main order can be accessed via this delivery terminal. А чаму котка з крыльцамі? Я думаю, гэта хутчэй сімвалізм да таго, што гэтая котка з'явілася на месцы загінулага сына вось гэтага Тармана. І гэта, па сутнасці, крыльцы гэтай, як... Ён жа некаторы час думаў, што гэта яго сын увогуле. Але мне падаецца, ну, тыпу, душа яго сына. Але мне падаецца, гэта спецыяльна, ну, як адзначыць, што анёл невялічкі такі. Ну, і проста дадаць нешта незвычайнае ў дызайн. Адразу дзве рэчы выконвае. Глядзіце, у нас асноўны заказ зараз на тое, каб дзесьці паблізу тут ёсць яшчэ одно месца. О! Вярнуць груз нават. Божа. А, мы нават тут, мы не той, каб далёка, мы сярод гор проста. У вельмі такім дзіўным месцы, карацей. Вярнуць груз. І даставіць сюды. Я думаю, што гэта займе нармальны такі час. Таму што тут праз хребет. Ну, дыстанцыя невялікая, але з-за таго, што гэта хребет, прыйдзецца нешта прыдумваць, таму што, глядзіце, тут максімум месца, дзе можна хоць трошкі пралезці, гэта вось гэтая кропка узенькая. І там прыйдзецца пакапацца яшчэ. Вось, я бы, можа, тады на сёння бы скончыў, заўтра бы працягнуў. Так, я думаю, я так і зраблю, я заўтра буду працягваць гэта. Тады, зараз я буду вас перадаваць далей, сам пайду працаваць. Пагляджу, хто ў нас чым займаецца, і тады... Так, гляджу. Я бачу, што ўсе на месцы гуляе ў пік. З кімсьці яшчэ, ён нават не адзін. Цудоўна. Паглядзіце пік тады, а я вас адпраўлю да... Ну, я адпраўляю вас да ўсе на месцы на пік. Таксама па гарах, дарэчы, будзе скакаць. А я пайду працаваць. Я жадаю вам добрага дня, добра вам папрацаваць, калі вы працуеце сёння. Калі вы сёння не працуеце, адпачываеце, адпачніце добраненька. Заўтра мы будзем працягваць далей ужо гэты самы. Пачакайце, у яго напісана, што усе на месца будзе ў пік гуляць, а ён у Hollow Knight. Дзіўна. Ладно, тады перадаю вас на Hollow Knight. Ось. Добрага вам дня тады. Добра вам папрацаваць. Альбо адпачыць. Паехалі.